День белорусской письменности отметили на Брещине в третий раз. 18-й по счету праздник принимала самая молодая культурная столица, собрав научную и творческую интеллигенцию из Беларуси, России, Украины, Казахстана, Сербии и Черногории. Картина событий в материале наших корреспондентов. Такие пляцоўкі ў Ганцавічах абмінуць было немагчыма. Так сельсаветы прадстаўлялі свае падворкі. Вось куток духоўнасці ў хаце Агарэвіцкага. На яго тэрыторыі, запэўніваюць арганізатары, самая старая царква ў раёне. Таму зразумелая каштоўнасць гэтых кніг і абразоў. Многие сельские подворки выставляют вышивку бабушек, еще вынесли куфры там разные. Все. Молодежь приходит, восхищается. И даже интересуется, как это делали, как это можно нам сделать. Студент Алексей, хотя и набывая радыётэхнічную спецыяльнасць у Мінску, заўсёды цікавіўся рамёствамі. Больш таго, ехаў на свята з практычнай мэтай – набыць нацыянальную кашулю. Жартуе, толькі вопраткі, што адпавядае яго сапраўднай беларускай знешнасці, не хапае. Увлекаюсь очень сильно стариной. То есть ездил по замку, вот когда ехали сюда, заехали в Несвіж. Саткаць кашулю – работа не аднаго дня, заўважае Ніна Казак. Акрамя яе да справы продкаў неабыякавая і дачка, і нават 5гадовая ўнучка. Сама жанчына за месяц толькі ручнікоў па 4-5 тчэ. Беларусы ў асноўным іх заказваюць на вяселле і хрэсьбіны. Наши ручники в Японии есть и в Китае. Мы уже 3 раза были в Польше на Еловском Кирмаше. На Славянском базаре я за 100 евро продала, был один за 80. Любоў Константиновна таксама набыла некалькі вырабаў народных умельцаў. Беларуска па паходжанні, яна з дзяцінства жыве ў Казахстане. У якасці госця Дня пісьменства на малой радзіме другі раз. Па яе словах, сувязь творчых людзей з розных краін вельмі цесная. Просто подвиг литературный во имя другой литературы, потому что еще такого перевода Абая на другой язык полного 90 стихотворений ни один поэт не делал. Гэта яна пра беларуса Міколу Мятліцкага. Вось падчас цырымоніі адкрыцця свята вельмі ўразіла гісторыя слуцкага Евангелля. На галоўнай сцэне ўшанавалі і сучасных пісьменнікаў, яны атрымалі купідонаў. А сваім землякам, майстрам пера, ганцаўчане прысвяцілі цэлую алею пісьменства. Пры адкрыцці бюста Якуба Коласа прысутнічаў і яго сын. Кажа, беларуская паэтычная спадчына вельмі багатая. Хочацца, каб і моладзь удзельнічала. Коли бываешь у школах, інший раз пытаешься у школьников, кто пишет, и інший раз поднимается целый лес рук. Ну, что выйдет, что не выйдет, але самое важное то, что уже молодь, школьник, особливо девчата, імкнуться до высокого. 17 тысяч найменняў кніг і больш за 40 мільёнаў экземпляраў. Столькі будзе выдана ў гэтым годзе. Гэта сведчыць пра тое, што расце не толькі колькасць актыўных інтэрнэт-карыстальнікаў. Цікавасць да друкаванага слова не знікае. Працягваюць чытаць і газеты ў папяровым выглядзе. Хаця, канешне, многія нават раённыя маюць інтэрнэт-сайты. Дзякуючы гэтаму іх наведваюць і ў Аўстраліі, і ў Канадзе. У нас разовый тираж республиканских газет – 1 миллион. И разовый тираж районных газет – еще 1 миллион. Канцэрт з удзелам беларускіх зорак эстрады, фальклорных гуртоў сабраў на плошчы ўвесь горад. Гэта фінальныя ноты Дня беларускага пісьменства. У наступным годзе гонар яго праводзіць выпаў гораду на Віцебшчыне. Традыцыйнае восеньскае свята духоўнасці прыме глыбокае. Ольга Чэрнікава, Юлія Чаргінец, Александр Берэцкі, Ігор Пучкоў. Першы канал.